вітанне. Мяне завуць Михась. Сёння я вам раскажу, што такое лічбавая майстэрня, чаму ёй варта паўдзельнічаць і наогул чаму яна важна. Яна важна. Ось, значыць, некалькі шмат год назад, 4-3 гады назад, до мяне пачалі звяртацца розныя грамадскія ініцыятывы дапамагчы ім што-небудзь палепшыць сайт ці не ведаю, дызайн падправіць і так далей. Я адзін з удзельнікаў арганізацыі Фаланстар, вось тут ёсць яе адрас. І мы збіраліся па суботах раніцах і дапамагалі. Пасля мы гэту практыку прыпынілі трохі, але вось апошнім часам до нас пачалі звяртацца ўсё больш і больш ініцыятыў, і мы адчулі, што нас слишком мала, щоб дапамагчы усім жадаючым. А жадаючых вельмі шмат. Гэта самая тыповая задача кшталту, вось як я казала, падпіліць сайт, тому што там шапка отвалілася ці security update даўно рабіўся. І ўзнікла ідэя зрабіць такое мерапрыемства, якое б аб'яднало не мерапрыемства, такі працэс, які працягваўся б у часе, які б дапамагаў грамадзянскім ініцыятывам з аднаго боку палепшыць свае пэўныя лічбавыя скілы, і валанцёрам, якія маюць пэўны досвід лічынкам фронтенда і так далей, дапамагчы развіць сябе у пэўнай камунікацыі. Прэзентацыя вельмі проста пра гэта кажа, зараз спрабую не пераключаць. Гэта праграміст, вось гэта ініцыятыва, і яны існуюць у паралельных мірах. Часам яны перасякаюцца, але вельмі нестабільна, як паказала наша практыка. Гэты працэс трэба ўвесь час стымуляваць. Напрыклад, самая першая праблема — гэта фармулёўка тэхнічных заданняў. Звычайна ініцыятыва прыходзіць і кажа: нам трэба сайт. І ўсё. І з гэтага, які вам сайт, вам партал трэба, ці проста штосьці простае. І гэта вельмі вялікі выклік для ініцыятывы сфармуляваць тэхнічныя заданні. А праграмістам, як вядома, што трэба вельмі дэтальна ўсё пакрокава апісаць, каб яны пачалі думаць над задачай фокусавана. І вось гэта думка, значыць, грамадскія ініцыятывы, што я маю на ўвазе пад грамадскімі ініцыятывамі? Гэта розныя арганізацыі, якія больш фокусуюцца на сваёй палявой дзейнасці, дапамозе жывёлінам, дзецям, і розным, абітацелям нашага грамадства, і яны не думаюць пра сайт. Яны узгадваюць толькі, калі ён паваліцца, адмін не праплаціць за дамены і так далей. Ідэя была гэта ўсё, умоўна кажучы, палепшыць і узмацніць сувязі. Як узмацніць сувязі можна па-рознаму. Першы варыянт — гэта дапамагаць у фармулёўцы тэхнічнага задання, другі варыянт — гэта як адбываецца шэраг розных хакатонаў, але гэтага недастаткова. Калі мой досвід апісаць, мы дапамагалі студэнцкай ініцыятыве БАС называецца, і нам прыйшлося сустрэцца з ёй 6 разоў, каб яна дайшла да шчасця, атрымала што хацела. Мы дапамагалі такой ініцыятыве мікрапалістаў, яны не рыюць могілкі, але яны даследуюць рознастаражытныя могілкі, з імі трэба было сустрэцца 6 разоў, больш нават 6 разоў, для таго, каб яны таксама атрымалі гатовы варыянт. Я ўжо не кажу пра... Мы рабілі праект супольнасці адкрытых дадзеных, там быў аналіз палітыкі, награднай палітыкі ў Беларусі, колькі наград за кожны год з 2001 года выдае. На гэта ў нас ушло палова гады, гэта вельмі аптымістычны сцэнарый. Ушло вельмі шмат. Мы адчулі, што такая нагрузка пастаянная, яна патрабуе не толькі задзеяння 3-4 чалавек, якія хочуць дапамагчы развівацца некамерцыйным праектам. Это не толькі начы правядзённыя, гэта яшчэ і суботы раніцы і наогул. Вядома, што калі насамрэч у ініцыятыў грошаў няма, яны гатовы падсабіць шмат чым іншым карысным. Умоўна кажучы, вы з'яўляецесь пачынаючым лічынкай кодзера ці фронтэншчыка і хочаце развіць, хочаце атрымаць добрыя рэкамендацыі, напрыклад, што вы зрабілі штосьці карысна, і зараз шмат якія кампаніі глядзяць на ваш папярэдні досвід,
волонтерства, ось, а IT-волонтерство може бути ще більш цікавим для вас. Ось. Да, і як мінімум ви можете зробити добре. Это вельмі важна стимул. Да, это з той щастя описується, шмат древа росте, таких цікавих пчелок з відерками на головах. Ось. Ну, умовно кажучи, ось гэты слайд про што? Ён про те, што тут спасылку, на якую вы не клікнеце, пакуль не знойдзеце, ён расказвае про того, кому мы шукаем. Да? Гэта людзі, з якімі мы, можа, не сустрэнемся ніколі, але мы іх зможам накіраваць на ініцыятывы. На сёння у нас ёсць две базы дадзеных. Одна база дадзеных задач, якія ўжо пакінулі ініцыятывы, там зусім розныя задачы ёсць. І база дадзеных волонтераў. І мы, калі знаходзіцца волонтер, і ініцыятыва волонтера, напрыклад, цікава рабіць адно, а ініцыятыве гэта патрэбна, мы звязваем і дапамагаем, як говорится, гэты працэс паскорыць. Мы толькі пачалі гэта рабіць, таму у нас тут пыталі, якія у вас тут вынікі ёсць. Ну, шчыра кажучы, зараз вось ідзе напаўненне базы дадзеных і тых, і другіх, і як толькі вось ідуцца два парачка, мы адразу зрушаем. Да, ось контакти. У нас є пабліки, які ми публікуємо, і на сайт IT Фластербай, там для тих, хто любить шмат читати, там описано весь концепт ліжової майстерні. Ось, у мене все. Є 4 хвилини на питання. Коли є питання. Так, ви можете задавати питання. Саме ж є ще питання. Окей, тут вось ляжаць яшчэ налепкі, мы падрыхтавалі трохі інфармацыйных матэрыялаў, не саромецеся, падыходзьце, тут вось ёсць яшчэ Rolling Scopes, таксама налепкі, забірайце. І можаце нас лавіць у калідорах, кулуарах, вось мяне, і тут вось таксама ёсць Святлана яшчэ. Да. Дзякуй за эфір. Дякую, поспіхаў вашай ініцыятыве.